Не рабіць заўчасных высноваў і правесці расследаванне інцыдэнту з атакаю на аўтобус з беларускімі дзецьмі ў Бранскай вобласці Расіі. Чаму Лукашенко пайшоў супраць уласнага МЗС? Найбуйнейшая атака дронаў на Маскву. Зеленскі назваў яе справядлівым адказам на абстрэлы Кіева. Выкраданне ці вывад агента. Новыя дэталі знікнення Анатоля Котова. Пры гэта сярод іншага ў сённяшнім выданні «Аб'ектыву». З вами Юлія Лабанова. Вітаю спадарства і запрашаю. Гучны скандал вакол атакі на аўтобус з беларускімі дзецьмі ў Расіі выкрыў нечаканы раскол у рэакцыі афіцыйнага Менску. Пакуль дзяржаўныя медыі і Міністэрства замежных справаў у адзін голас паўтаралі маскоўскія абвінавачванні ў бок Украіны, Александр Лукашенко заклікаў не спяшацца з высновамі і заявіў, што нашу краіну спрабуюць справакаваць. Чаму словы Лукашэнкі пайшлі ўразрэз з дзеяннямі ягоных дыпламатаў і чаму ўлады да апошняга маўчалі пра небяспеку паездак у прыфрантавую зону? Усе падрабязнасці ў матэрыяле Змітра Смака. Колонны хуткай дапамогі, бальнічныя каталкі, вазкі і нават медычныя кансіліумы дзяцей, аўтобус, з якімі быў учора атакаваны ў Бранскай вобласці Расіі, перавезлі ў Беларусь. Паведамляюць, што жыццю пацярпелых нічога не пагражае. Загінулай лічыцца толькі жонка аднаго з трэнераў, якая суправаджала спартовую каманду на адпачынак. Пасля перамяшчэння пацярпелых раптоўна змяніўся і вектар беларускай прапаганды. Учора дзяржаўныя СМІ было немагчыма адрозніць ад расійскіх. Яны адразу знайшлі вінаватага. І нягледзячы на тое, што расейцы нават не паказалі дрон, які трапіў у аўтобус, дасылалі праклёны ў бок Кіева. Хоць украінскі бок сцвярджаў, што ўвогуле не праводзіў той момант аперацыю ў Бранскай вобласці. Маўляў, расійскія спецслужбы зрабілі правакацыю. Нарэшце сам Лукашенко афіцыйна зафіксаваў фальстарт уласных прапагандыстаў. Мы слышим заявления, оправдания, версии разные, но нам надо истина. Доложите потом, что на самом деле там произошло. Если нас кто-то провоцирует и пытается, как некоторые говорят, тянуть в войну, думаю, что это плохо обойдется тем, кто это пытается сделать. Пакуль Лукашенко настойваў на шчырым следстве, ягоныя дыпламаты яшчэ рухаліся па крамлёўскай інерцыі. Паспелі раніцаю выдаць ноту часоваму павернаму Украіны ў Беларусі і нават вынеслі вердыкт. Это не военный объект, не сопутствующий ущерб. Это осознанное нападение на мирных граждан. Словы пра свядомы напад выглядаюць зусім недарэчна, бо аўтобус не толькі не быў пазначаны маркіроўкай «дзеці», але нават не меў нумароў. І калі тое, што беларуская прапаганда паўтарае наратывы Масквы з самага пачатку вайны, нікога не здзіўляе, то сам Лукашенко пайшоў разрэз ледзь не першы раз. Правакацыя гэтаму наратыву супраціўляецца сам Александр Лукашенко, якому зараз, сыходзячы з яго апошніх заяваў і у тым ліку гэтага гучнага інтэрв'ю Аль-Арабіо, менш за ўсё хочацца сутыкнення з Украінай, абастраць адносіны з Украінай. Мы бачым, як ён выбачаецца перад Зеленскім. Вайсковыя эксперты кажуць, што невялікія ўкраінскія дроны звычайна лятаюць у радыусе 20 кіламетраў. А на адлегласці 50 кіламетраў ад мяжы, дзе адбылася атака, працуюць вялікія беспілотнікі. Калі б такі трапіў аўтобус, ад яго б засталіся толькі рэшткі. Служба бяспекі Украіны сцвярджае, што перахапіла нават адмысловую справаздачу расійскіх вайскоўцаў. На момент поступления информации фиксацию пролетов БПЛА у Почепскім районе не было. Дзяжурны ў радыёлакацыйным батальёне з Супонева фіксацыю месца здарэння не пацвярджае. Расейцы праўдзівасць гэтага дакумента пакуль не пацвердзілі. Ды і ўвогуле, сцвярджаюць эксперты, пошук вінаватых паміж Масквой і Кіевам на руку ўладам Беларусі, каб схаваць уласную віну. Незалежныя медыі 2 месяцы папярэджвалі беларусу, што ездзіць на адпачынак у Расію небяспечна, бо памежныя вобласці там ператварыліся ў франтавую лінію, але ў Беларусі працягвалі прадаваць квіткі на небяспечныя курорты. Правду пра гэтую вайну не расказваюць. Не расказваюць і пра тыя страты, якія вядуцца, і пра разбурэнні, якія адбываюцца і на тэрыторыі Украіны, на тэрыторыі России. Усё гэта інфармацыя прыхоўваецца. І вось на сённяшні дзень гэта з'яўляецца вынікам. Цяпер улады Беларусі стараюцца перакласці віну на суседзяў, а мясцовыя чыноўнікі на прыватную кампанію, якой належаў аўтобус. Нарэшце пачалі папярэджваць грамадзянаў, але рызыка для іх цяпер павышаецца не толькі за мяжою. Прылёты дронаў на тэрыторыі самой Беларусі фіксуюць амаль кожны дзень. Шматлікія выбухі афіцыйна пацверджаныя. Таму мантры ўладаў пра мірнае неба губляюцца ў гулі смяротных БПЛА. Змітер Смак, Белсат.
Попаданне дрону ў аўтобус з беларусамі ў Бранскай вобласці прымусіла турыстаў задумацца, ці варты такі адпачынак рызыкі. Ад тураў у Грузію і Абхазію пачалі адмаўляцца. Турыстычныя агенцыі шукаць маршруты ў аб'езд небяспечнай зоны. Ці толькі Бранская вобласць сёння пад чырвоным сцяжком? Ці беларусам варта ўжо зараз шукаць дарогу на адпачынак у аб'езд усёй Расіі? Высвятляла Юлія Цяльпук. З Менску да Батумі турыстычным аўтобусам. Яшчэ учора маршрут ляжаў праз Бранскую вобласць Расіі, сёння ў аб'езд. Больш бяспечна для пасажыраў, пачулі ад тураператара Жара Тревел, куды патэлефанавалі ад імя турыстаў. Пересмотр маршрута, да, увеличивается, но ориентировочно где-то на 4 часа. Вот, пока ближайшие даты, пока изменили маршрут. Где-то 3 дня с учетом ночных остановок и ночных переездов. Получается, езды. Частка беларусаў і ў аб'езд адмаўляюцца ехаць на адпачынак у Расію ці праз яе. Дзеляцца сумневамі ў соцсетках. Праз Смаленск некаторыя турфірмы вырашылі весці. Гэта на 4-5 гадзінаў даўжэй. А што будзеце рабіць з Варонежскай і Ростовскай вобласцямі? Як аб'едзеце? Тут і без сённяшніх навінаў было відавочна, што рызыкі велізарныя. Мы планавалі паездку ў Абхазію на машыне, але з траўня маніторылі сітуацыю канкрэтна на трасе Дон. Пазаўчора прынялі рашэнне не ехаць. Паводле Жара Тревел адмоваў няшмат. Для працаўніцы аказалася праблематычным знайсці варыянт пражывання для сям'і з 3 чалавек у 20-х числах чэрвеня. Туристов хватает, все равно понятно, что кто-то там сомневается, где-то там отменяется, но в целом как бы пока спрос есть, и туристы, есть на эти, да, если в целом человек переживает за свою безопасность, то, конечно, возвращаем уже стоимость. У соцсетках былі згадкі, што грошы праз небяспеку вяртае і аператар Славіатур. Аднак не факт, што ўсе агенцыі зробяць гэтаксама. Гэта вельмі добра і правільна, калі тураператар вяртае грошы. Гэта хутчэй, можна сказаць, добрая воля гэтага аператара. І ў Расіі, і ў Беларусі вайна не лічыцца форс-мажорам. Нікому за яе я не ведаю ні аднаго выпадка, каб за яе камусьці выплацілі кампенсацыю, каб камусьці ваенны дзеянні прызналі форс-мажорам. З пачатку поўнамаштабнай вайны ва ўкраіне учора МЗС Беларусі упершыню перасцярог перавознікаў. Также подчеркиваем обязательность безусловного исключения выезда граждан в зоны конфликтов, боевых действий и смежных с ними регионов. Якое-ніякое папярэджанне. Все наши маршруты в соответствии с рекомендациями Беларуси скорректированы. Але юрыст Михаил Кирилюк назваў гэты заклік ганебным для беларускага вонкава-палітычнага ведомства. Это яны называюць Расію таким чынам тэрыторыя, якая блізка знаходзіцца да канфлікта. Нічога, што з этой тэрыторыі ракеты ляцяць, і туды назад ракеты таксама прилетаюць, і вам выходзіць плеваць, што ваши грамадзяны могуць пад эти ракеты попасть. Сапраўды бяспечна аб'ехаць не толькі Бранскую вобласць, а ўсю Расію. Альтэрнатыўныя кірункі Турцыя, Егіпет, Чарнагорыя, Албанія ці Аб'яднаныя Арабскія Эміраты. Туды ёсць прамыя рэйсы з Менску ці з перасадкаю ў Стамбуле. Юлія Цяльпук, Белсат. Найбуйнейшая атака беспілотнікаў на Маскву з пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Сацыяльныя сеткі поўняцца відэа пажараў у розных раёнах расійскай сталіцы. Пры гэтым за 6 гадзінаў сённяшняй раніцы сродкам СПА ўдалося перахапіць над расійскімі рэгіёнамі 137 дронаў. Менавіта нафтаперапрацоўчы завод у Капотні быў ключавою цэллю ўдару. Гэта ўжо другі напад украінскіх беспілотнікаў на прадпрыемства за апошнія 3 дні. Гэтым разам відавочцы зафіксавалі момант, калі ў выніку ўдару адлятае накрыўка паліўнага сховішча. Вакол Масквы абмежавалі аўтамабільны рух. У горадзе ўтварыліся заторы. Усе маскоўскія аэрапорты спынілі працу. Адменена і затрымана больш за 500 рэйсаў, у тым ліку рэйс у Менск. Уладзімір Зеленскі падкрэсліў, што ўдары па маскоўскім нафтаперапрацоўчым заводзе, а таксама атакі ў Ростоўскай вобласці і на часова акупаваных тэрыторыях ён лічыць справядлівым адказам на расійскія ўдары па ўкраіне. Крэмль жа заявіў, што новыя атакі на Маскву адсоўваюць перспектыву любых наўпроставых кантактаў паміж Пуцінам і Зеленскім.
Паліцыя Люблінскага ваяводства Польшчы паведаміла пра затрыманне мужчыны, якога падазраюць у забойстве расійскага мастака Семёна Скрапецкага. Паводле следства затрыманы карыстаўся пашпартам, выдадзеным на імя 36-гадовага грамадзяніна Грузіі. Днямі ў межах расследавання затрымлівалі 2 грамадзянаў Беларусі, але пасля допыту іх вызвалілі. Следства не знайшло доказаў датычнасці нашых суайчыннікаў да злачынства. Забойства 44-гадовага Семёна Скрапецкага адбылося 15 чэрвеня ў Белай Падляскай, польскім горадзе, што месціцца за 40 кіламетраў ад мяжы з Беларуссю. Скрапецкі знаны акцыяніст і карыкатурыст у сваёй творчасці адкрыта высмейваў Пуціна, Кадырова, Лукашэнку і так званы глыбінны расійскі народ. Анатоля Котова выкралі ФСБ, а ягоны след вядзе ў Абхазію. Доказы спецаперацыі здабыў беларускі расследавальніцкі цэнтр у супрацы з Deutsche Welle, OCCRP, ініцыятывы «Рабочы рух» і падтрымцы кіберпартызан. Паводле журналістаў не выключана, што Котова маглі выманіць, зрабіўшы бізнес-прапанову. Анатоль Котаў, мы ведаем, што спрабаваў неаднаразова зарабіць камісію, звёўшы падрядчыка з патэнцыйным замоўцам. Вельмі укладаўся ў такія праекты, і гэтая сустрэча магла быць сустрэчай у ягоным меркаванні па бізнесе. За 2 гады да гэтага у яго адбыўся нібыта прарыў у ягоных кантактах в Арабскіх Эміратах. Гэта супадае з ягоным знаёмствам з Кахірай Іналавай, значыць, якая родам з Азербайджану жыла в военным гарадку некаторы час у Азербайджане, але па пашпарце ярданка і з ім чамусьці перапісвалася па-ангельску, хаця яны абодва валодаюць расійскай мовай значна лепш. І адначасова да яго прыйшоў з Беларусі запыт ад знаёмага, не ад адраджэння, ад іншага, што, слухай, у цябе няма выпадкова кантактаў в Арабскіх Эміратах для нейкіх расійскіх бізнесоўцаў, якія хочуць выводзіць грошы ад гульнявога бізнеса у Арабскія Эміраты. Працаўнік фонду спартовай салідарнасці і былы чыноўнік і дыпламат Анатоль Котаў знік летась у жніўні з Польшчы, дзе ён жыў з 2020 года. Котаў выехаў у Турцыю і неўзабаве перастаў выходзіць на сувязь. Турэцкія ўлады паведамілі, што пасля прызямлення ў Стамбуле ён вылецеў у Трабзон, а там сеў на прыватную яхту, якая скіроўвалася у Сочы. Паводле расследавальнікаў, яхта ў выніку змяніла курс на Абхазію, пасля чаго Котаў і знік. Днямі знаёмыя заўважылі дзіўную актыўнасць у тэлеграм-акаунце зніклага Котава, зарэгістраваным на польскі нумар тэлефона, які яму належаў. Акаунт раптоўна з'явіўся онлайн, а праз 3 хвіліны яго выдалілі. Злучаныя Штаты і Іран падпісалі папярэдняе пагадненне аб міры. Гэта пацвердзілі прэзідэнт ЗША Дональд Трамп, міністэрства замежных справаў Ірану і пасярэднік у перамовах прэм'ер-міністр Пакістану Шахбаз Шарыф. Пагадненне набывае моц неадкладна і падаўжае рэжым спынення агню, абвешчаны ў красавіку яшчэ на 60 дзён, каб дазволіць бакам дамовіцца пра канчатковае перамір'е. Мемарандум з 14 пунктаў прадугледжвае спыненне баявых дзеянняў на ўсіх франтах, у тым ліку ў Ліване. Хормузская пратока мае быць адкрытая. Злучаныя Штаты здымаюць з Ірану марскую блакаду. Канчатковае урэгуляванне, якога бакі маюць дасягнуць цягам 2 месяцаў, уключае абмежаванне ядравай праграмы Ірану і зняцце санкцыяў Злучаных Штатаў з Тэгерану. Мае таксама быць створаны фонд аднаўлення Ірану. Пры гэтым Трамп чарговы раз не выключыў новых бамбардаванняў Ірану, калі канчатковае пагадненне не будзе дасягнутае. Геапалітычныя пагрозы для Беларусі, маштабы расійскага ўплыву, а таксама звесткі пра тое, як палякі насамрэч ставяцца да мігрантаў з Беларусі. Гэтыя тэмы сярод іншых абмяркоўваюць на 4-м беларуска-польскім экспертным форуме імя Рамана Скірмунта ў Варшаве. Падзею наведала наша карэспандэнтка Аліна Скрабунова. Пагрозы з боку так званага рускага міру да беларускай ідэнтычнасці, самастойнасці і дзяржаўнасці. Менавіта з гэтай тэмай у польскай сталіцы распачаўся беларуска-польскі экспертны форум імя Рамана Скірмунта.
Даследнікі вывучалі рускі мір не як расійскую мову і культуру, а як палітычна-ідэалагічны праект для перафарматавання ў тым ліку і беларускай ідэнтычнасці. Паводле даследнікаў, праз гэты інструмент Кремль спрабуе ўключыць Беларусь у расійскую прастору. Пасля 2020 года мы заўважылі, што была знішчана фактычна інфраструктура незалежных медыа, грамадзянскай супольнасці ў Беларусі. І гэты вакуум запаўняюць гэтыя ўсе прарасійскія ініцыятывы, прарасійскія дзеячы, якія спрабуюць увогуле перафарматаваць беларускую ідэнтычнасць, наблізіць яе максімальна да расійскай. Гэта, адпаведна, і пагроза будучыні ўвогуле ўсёй Беларусі незалежнасці. Рускі мір – самая магутная і страшная ідэалогія ў сённяшнім свеце. Лічыць дорадца Святланы Ціхановскай у справе адукацыі і навукі Павел Терешкович. Вось тая шчыльнасць установ, якая існуе, а яна найбольшая ў свеце, сведчыць пра тое, што гэта падрыхтоўка да акупацыі Беларусі ў будучыні. Гэтыя арганізацыі, яны свядома ствараюць сеткі людзей, якія будуць у будучыні дапамагаць Расіі, калі ёй спатрэбіцца акупацыя нашай краіны. Другая панель форуму называецца «Беларусь пасля патэнцыйнага мірнага урэгулявання ва ўкраіне». Тут эксперты прэзентавалі 3 магчымыя сцэнары развіцця падзеяў для нашай краіны. Статус-кво ў выпадку, калі перамір'е не наступае і Расія пашырае свой наступ, замірэнне дасягнутае, але не на карысць Украіны. А пры трэцім варыянце перамір'е выглядае як збалансаваная ўгода паміж Украінай і Расіяй. У сцэнарах, якія тычацца больш хісткага ці слабога становішча Украіны, узвышаецца магчымасць таго, што расце магчымасць таго, што расійская ваенная прысутнасць у Беларусі будзе ўзрастаць, што сувязі беларусаў з Еўропай будуць слабець, што сувязі беларусаў з Расіяй будуць мацнець, русіфікацыя ад культурнай і эканамічнай да ваеннай будзе працягвацца. І гэта тыя рызыкі, пра якія мы кажам у дрэнным сцэнары, але усе яны павольна адбываюцца і ў сцэнары статус-кво. Апроч таго, на форуме прадставілі вынікі грамадскай думкі Польшы адносна беларусаў. Аказваецца, тут да нас ставяцца найбольш прыязна, чым той жа Украіне ці Літве. Сам форум працягнецца 3 дні, і заўтра яго непублічная частка. Аліна Скрабунова, Варшава, Белсад. У Берасці паставілі скульптуру «Сцяг над Рэйхстагам», да якой падзеі прымеркаванае ўсталяванне не паведамляецца. Як і тое, чаму для яе размяшчэння выбралі менавіта Берасці. У соцсетках актыўна абмяркоўваюць гістарычную дакладнасць выявы фігур салдатаў, мастацкую вартасць і нагоду ўсталявання. Дзіўны аб'ект. Першае пытанне – навошта салдат залез на нейкую тумбу? Жах. Навошта так псаваць горад? Адна надзея, што пасля 22 чэрвеня прыбяруць. Прыязджаюць кіраўнікі краінаў, а менавіта Расіі і Беларусі, плюс патрыярх Кірыл з Расіі. Вось і рыхтуюцца паказаць прыгажосць. Зноў нейкая блытаніна пачалася. Гэта не дзень перамогі, які мы шануем і святкуем кожны год. Гэта жалобная дата пачатку страшнай катастрофы. А памятайцеся. Непрыгожы. Як трэба, то чаму не ў крэпасці, дзе ён быў бы больш да месца? Больш няма куды бюджэт выдаткаваць. У гарадзенскім заапарку не так даўно з'явіўся новы жыхар – дзіцяня казулі. Малога знайшлі ў адной з вёсак на Гарадзеншчыне. Жывёліна пачувала сябе кепска, важыла крыху больш за 3 кілаграмы і мела на сабе больш за 100 кляшчоў. Аднак цяпер за ім вядзецца штодзённы догляд і малы ідзе на папраўку. Без каментара. У аб'ектыве на гэтым уся інфармацыя, больш навінаў на старонцы Белсату і ў сацыяльных сетках нашага тэлеканалу. А інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём з Алесем Залеўскім. Так, вітаю спадарства. Беларускага палітыка Анатоля Котава, імаверна, перадалі расійскім спецслужбам падчас загадкавай паездкі на яхце. Беларускі расследавальніцкі цэнтр апублікаваў гэтае гучнае расследаванне. Ну а мы пагаворым з яго аўтарам Станіславам Івашкевічам. Таксама ў праграме «Хто і навошта раскручвае гісторыю з атакай на беларускі аўтобус у Бранскай вобласці». Ці сапраўды Беларусь спрабуюць уцягнуць у новую фазу вайны? Сёння ў студыі Белсат. На сувязі з намі чакаецца Ігор Тышкевіч. Не пераключайце. Цікавімся гаспадарства і вашым меркаваннем. Вас чакае традыцыйнае пытанне пад трансляцыяй у Ютубе. Далучайцеся.
Распачынаем студыю Белсат Алесь Залеўскі. І Юлія Лабанова. Традыцыйна спадарства пачынаем з нашага апытання. Сёння мы ў вас цікавімся, што з Анатолем Котавым. Магчыма, ён знаходзіцца ў зняволенні ў Беларусі, можа быць у зняволенні ў Расіі. А ёсць яшчэ такая версія для вас, можа быць, Анатоль Котаў на волі. Галасуйце, спадарства. Ананімнае наше пытанне, таму бяспечнае, і пазней мы падсумуем вынікі. Так, і неўзабаве да гэтай тэмы звернемся. Пакуль жа мусім агучыць навіну, якія толькі што прынеслі нашыя калегі з нашай Нівы. Яны апублікавалі пра тое, што на Беларуськаліі загінуў ужо другі рабочы за апошнія дні. Я нагадаю, што 11 чэрвеня стала вядома, што на Беларуськаліі загінуў 50-гадовы рабочы, які атрымаў смяротныя траўмы праз разбурэнне дзвярной жалезабетоннай перамычкі, так, на гарызонт мінус 620 метраў, так разумею, на глыбіні 620. Ну і як таксама паведамляюць у нашай Ніве, гэта не апошняя трагедыя. На прадпрыемстве загінуў яшчэ адзін супрацоўнік Алексей Чарапок, і ўжо гэта 34-гадовы мужчына загінуў падчас выканання сваіх працоўных абавязкаў. Алексей працаваў на бярозаўскім рудніку Беларуськалія на падземным участку. Вось, ну і тут ужо сябры і калегі ягоныя выказваюць шчырае спачуванне. Мы таксама выказваем далучаемся сваякам і блізкім. Далучаемся, і несумненна нашыя калегі і мы в цэлым будзем працаваць над гэтай тэмай. Ну і вынікі пабачыце, напэўна, ўжо ў заўтрашніх эфірах. А пакуль жа абмяркуем вынікі нашых калегаў з беларускага расследавальніцкага цэнтру. Бо ён сумесна з Deutsche Welle і OCCRP апублікавалі расследаванне пра знікненне былога беларускага чыноўніка і дэмакратычнага палітыка Анатоля Котава. Журналісты сцвярджаюць, летась у жніўні Котаў быў фактычна перададзены расійскім спецслужбам падчас загадкавай паездкі на яхце ля ўзбярэжжа Абхазіі. Сярод фігурантаў расследавання людзі, звязаныя з беларускімі і расійскімі сілавымі структурамі, зброевым бізнесам і ветэранамі спецслужбаў. Паводле журналістаў, гэта была не выпадковасць, а загадзя спланаваная аперацыя. Сёння, 18 чэрвеня, Анатолю Котаву спаўняецца 46 гадоў. Амаль праз 10 месяцаў пасля ягонага знікнення блізкія ўсё яшчэ не ведаюць, дзе ён цяпер і ці ён жывы ўвогуле. Так, як мы анансавалі, Станіслаў Івашкевіч, кіраўнік беларускага расследавальніцкага цэнтру, далучаецца да нас, каб внесці яснасць, напэўна, у тыя пытанні, якія ў аўдыторыі ў нас узніклі па выніках расследавання. Вечар добры, спадар Станіслаў. Добрый вечар. Ну, па-першае, віншую з выдатным грунтоўнай працай расследавальніцкай. Бадай, што так вось наўскідку, на мою думку, за апошнія гады гэта бадай самае грунтоўнае і важнае расследаванне. Ще раз віншую, калегі. Ну і Дякую вас. Вялікая доўгая праца. Мы пачалі расследаваць практычна адразу, як ён знік, і практычна бесперапынна ішла інтэнсіўная праца да учорашняга дня. Так, але вось нашу размову я прапанаваў бы пачаць ад канца вашага расследавання. На сённяшні дзень мы апублікавалі ўсё тое, што лічым магчымым давесці на гэты момант, а менавіта тое, што ён сапраўды быў перададзены, як вы ўжо сказалі, расійскім спецслужбам, памежнікам ФСБ у водах непрызнанай рэспублікі Абхазія пад выглядам таго, што ён нібыта напаў на іншых пасажыраў яхты, што знаёмыя Анатоля Котава лічаць у адзін голас немагчымым, бо гэта быў не такога складу чалавек, кар'ерны дыпламат. Ну, што наводзіць на адпаведныя думкі, што адна з версій на карысць таго, што гэта было спланаванае выкраданне. Значыць, расійскія ўлады не прызнаюць, што яны яго прымалі, што ён знаходзіцца ў іхных руках, беларускія ўлады таксама. Так што версіі могуць быць самыя розныя, што з ім адбылося. Тое, што расійскія ўлады все ж таки яго прымалі, робяць больш складаным, напрыклад, забойства. Вось, ну, але сярод іншага Ачынчыра, той порт, адкуль выехаў кацер, які забраў яго, там непадалёку знаходзіцца вялікі участак зямлі, які належыць Віктару Шэйману, дзе нічога не пабудавана, але калі уяўляць сабе на горшую версію, дзе можна закапаць труп.
Калі гэты ўчастак належыць Шэйману, то можна сцвярджаць, што ніткі расследавання вядуць і да беларускіх спецслужбаў, ці гэта так? Вынікі расследавання ў любым выпадку вядуць да беларускіх спецслужбаў перадусім, таму што значыць беларус, які ўдзельнічаў у падрыхтоўцы, а таксама абодва расейцы, а таксама яхта, так ці інакш, нітачкі ад іх, ад кагосьці прамыя, ад кагосьці больш ускосныя, вядуць да такога набіраючага вагу гульца у гандлі зброяй Юрий Серых, які ёсць ветэранам КДБ і аператыўна-аналітычнага цэнтра пры Лукашэнку. У ягонай кампаніі працуюць мноства іншых ветэранаў спецслужбаў беларускіх, і менавіта да іх вядзе пераважная бальшыня нітачак. Адзінае, хто ад каго не вядзе наўпроставая нітачка да Юрия Серых, гэта Кахіра Іналова, это жанчына, якая меркавана выдавала сябе за такую добрую фею і з вялікімі знаёмствамі ў свеце вялікіх грошай в Арабскіх Эміратах. Это магло быць тое, на што заманілі Котава, таму што адначасова да яго, калі ён з ёй пазнаёміўся і калі пачаў распавядаць, што яго з'явіліся вялікія магчымасці ў Арабскіх Эміратах, да яго пачалі звяртацца, да яго звярнуліся раптам выпадкова з Беларусі з пытаннем, ці ў цябе выпадкова няма кантактаў у Эміратах, з намёкам на тое, каб ён іх звёў і зрабіў на гэтым камісію. І Котаў інтэнсіўна працаваў над гэтай магчымай здзелкай, перыядычна паведамляў аб тым, што ёсць нейкія зрухі, і паводле логікі падзей прыблізна на гэты час і магла прыпасці кульмінацыя гэтай здзелкі. А здзелка была з Беларусі, да яго звярнуліся, сказалі, што ёсць расейцы, якія хочуць выводзіць у Арабскія Эміраты грошы ад гульнявога бізнеса і гатовы, адпаведна, заплаціць за кантакты в Арабских Эмиратах, які дапамогуць это ажыццявіць, таму што у сувязі з гульнявым бізнесам там у Арабскіх Эмиратах і складанасці патрэбныя адмысловыя дазволы, якія вымагаюць высокіх кантактаў. То бок усё ж выглядае на тое, што яго выманілі пад выглядам бізнес-інтарэсаў. Гэта не была інсцэніроўка дзеля вываду агентаў, зробленая беларускімі і расійскімі спецслужбамі. А як такім чынам тады Котаў сеў на гэтую яхту, ці ўвогуле ён здаваў сабе справы, што ён плыве ў Сочы першапачаткова, бо быў у міжнародным вышуку? Мы, значыць, у нас няма 100% пацверджанняў на тое, ці ён усведамляў, куды паплыве, што яны ўвогуле некуды паплывуць, ці не. Ёсць сведчанні таго, што ён мог не усведамляць гэтага, бо, па сутнасці, ён калі выйшаў і прайшоў пашпартны кантроль, это не значыць, што ён збіраўся кудысь ехаць. Это магло азначаць, што яхта прыехала з замежнымі пасажырамі, якія не прайшлі мытны кантроль, каб зайсці да іх на борт, на эту яхту на вячэру, напрыклад, то трэба было ўсё роўна, трэба было яму прайсці мытны кантроль, памежны кантроль, нават калі бы ён і не збіраўся з'язджаць. Таксама мы можам сказаць, што некалькі сведчанняў сыходзяцца на тым, што ён быў па той ці іншай прычыне ў непрытомнасці, калі яны пад'ехалі да Абхазскага берага. Значыць, хтосьці кажа, што хто абараняе там одну версію. Кахіра кажа, што ён, значыць, напіўся і спаў. Іншыя крыніцы, значыць, кажуць, што ён мог быць непрытомным па іншай прычыне. Наконт таго таксама, што гэта мог быць вывад агента, тут я скажу, што тая версія, якую я апісваю з упорам на бізнес, это тая версія, якая, на маю асабістую думку, дае найвялікшая колькасць тлумачэнняў і, в прынцыпе, не пакідае такіх неяснасцяў, бо астатнія версіі, але это не значыць, што яна адзіная, слушная, бо іншыя версіі таксама, але іншыя версіі пакідаюць пытанне. Як, напрыклад, калі гэта быў вывад агента, то і калі дапусціць, што тыя, хто гэта рабіў, адмыслова разлічвалі на тое, што журналісты дакапаюцца, па-перша, малаверагодна, таму што яны старанна замяталі сліды, і не было абсолютно відавочна, што журналісты змогуць да гэтага дакапацца, але нават калі б яны сабе так уяўлялі, то яны там засвяцілі невядомую раней істотную інфраструктуру па гандлі зброі. Тое, што, напрыклад, новае ў нас мімаходзь, там з'явілася, што Белтэхэкспорт, напрыклад, калі
гандляваў, прадаваў зброю в іншым краінам на Блізкім Усходзе, што ён аплату атрымліваў на вот эту фірму Нордгруп, кіпрскую, звязаную з Юріем Серых. Вось. Эміратскую структуру яны засвяцілі, яхту засвяцілі, которая з высокай верагоднасцю належыць зараз Юрію Серых. Таму нейкі атрымаўся вельмі дарагая аперацыя. І, дарэчы, тое, што яны ўвогуле задзейнічалі гэтую інфраструктуру у мэтах выкрадання Котава, замест того, каб задзейнічаць тых, хто не выведзе на бізнес, які ім далей трэба працягваць па продажу ўзбраенняў, і который можа цяпер быць закрануты санкцыямі. Можа сведчыць на тое, як адна з версій, што гэты Юрий Серых, як такая вырастаючая зорка в беларускім, значыць, збройным бізнесе, вырашыў сабе зрабіць ачкоў, прынесшы, значыць, у якасці трафея сваім шэфам узроўню Віктора Шэймана ці Лукашэнкі прыцягнуць да сябе ўвагу тым, каб выманіць гэтага свайго знаёмага Котава. Ну і, як я ўжо сказаў, адна з версій, якая сходзіць з нашых сведчанняў, магла быць тым, што ён адной рукой невядомай Котаву, не будучы вядомай Котаву, што это ягоны знаёмы Серых робіць, адной рукой прапанаваў яму, значыць, магчымасці, другой рукой выказаў попыт на гэтыя магчымасці, ну і трэцяй рукой зарганізаваў гэтую ўласную сустрэчу, на якой ён быў выкрадзены. То бок трэця версія это камерцыйны разлік, звядзенне рахункаў па камерцыйных нейкіх разліках. Не, трэця версія это тое, што Серых для таго, каб набраць сабе ачкоў у беларускім эстаблішменце, мог ажыццявіць спецаперацыю і выкрасці Котава, здаць яго беларускім спецслужбам, каб заслужыць увагу, напрыклад, Александра Лукашэнкі. Таму што дзейнасць Котава яна была ў высокай ступені засяроджаная на дзейнасці спартовага функцыянера, у тым ліку як в Беларусі, так і пасля гэтага ў эміграцыі. І ён сярод іншага таксама граў ролю ў тым, што былі накладзеныя санкцыі на беларускіх спартоўцаў, тых, якія выступалі ў падтрымку, санкцыі за удзел Беларусі ў нападзе на Украіну і за рэпрэсію супраць іншых спартоўцаў, якія ў свой час падтрымлівалі пратэсты. Так, гэта зразумеў, хоць яшчэ застаюцца, так, бо тут пытанні канкрэтных матываў, так, чаму канкрэтна ён сеў на эту яхту, ці гэта сапраўды быў, вось, як вашая версія, што нібыта яму здзелку некую падрыхтавалі, так, нейкая камерцыйная, ці гэта тут нейкая роля гэтай жанчыны была, так, спецыяльна, але самае важнае, каб ён туды трапіў, было відаць, так, на гэтую яхту, якая і ўжо дала магчымасць здзейсніць гэтае выкраданне. Я так хутка скарачаю, таму што ўсё-такі хочу пераскочыць напрыканцы нашай размовы на іншую гучную справу. За год вось вам удалося зрабіць гэтае грунтоўнае расследаванне па Котаву, хаця яшчэ так мы канца гэтай гісторыі не ведаем, не маем. А вось у чым затык, так сказаць, гісторыі са знікненнем Анжэлікі Мельнікавай, што расследавальнікі, вашыя калегі дагэтуль не могуць пахваліцца такімі вынікамі? В расследаванні пра Анжэліку Мельнікаву, уласна, это быў беларускі расследавацкі цэнтр, які знайшоў яе палёт з гэтым шпіёнам, і, значыць, інсайдер гэтага шпіёна паказаў сваім суразмоўцам з папярэдняга іхнага артыкула пра сувязі Анжэлікі Мельнікавай, который быў заснаваны на пытанні яе знаёмых, і ну і далей, як і з Котавам, губляюцца сляды там, дзе яны перастаюць пакідаць за сабой папяровыя сляды у выглядзе нейкіх паездак, грашовых пераводаў ці нейкіх вядомых нам перапісак. Таму далей, магчыма, будзе залежыць ад удачы, а часам гэта проста
Справа велізарная, яшчэ раз падкрэслю, значит, мне на пачатку назвалі аўтарам, тут трэба удакладніць, што это вялікі аўтарскі калектыў, значит, у БРЦ, а таксама партнёраў, якія проста дзень за днём пералапачвалі дзесяткі, сотні розных версій, розных сведчанняў, 90% з якіх не вялі нікуды, а 10% якіх па крупіцах, значит, у выніку складаліся ў нейкую карціну. Таму гэта справа далейшай метадычнай працы па адсочванні тых сігналаў, якія з'явяцца, калі ўрэшце яны з'явяцца. Ну і таксама мы разлічваем, вядома, на крыніцы, на дапамогу ў гэтай справе людзей. Калі для вас это бяспечна, вы можете на сайце belarusfiles.org знайсці наши контакты по бяспечным перадаванні нам інфармацыі. Так, і таксама хацела б спытацца наконт таго, што нядаўна у інстаграме нібыта аднавіўся аккаунт Анатоля Котова у тэлеграме, і праз некаторы час, праз некалькі хвілінаў знік. Ці маеце нейкія думкі, што гэта магло быць? Ці будзеце спрабаваць расследаваць гэтую сітуацыю? Ужо этот тэлеграм належыць іншаму чалавеку у Польшчы, які не мае дачынення. Дзякуй вялікі. Стас Івашкевіч, кіраўнік беларускага расследавальніцкага цэнтру, быў з намі на відэасувязі. Абмяркоўвалі мы апошнія расследавання калегаў з БРЦ і іншых рэдакцый і арганізацый па знікненню Анатоля Котова. Вельмі грунтоўна. Ствараем пазнаёміцца. Так, на сайце БРЦ яно таксама ёсць, і ў нашым сённяшнім вось гэтым выпуску Ютуба ёсць сюжэт навінах. Матайце назад. Так, мы да наступнай тэмы гарачай гэтага тыдня. Пасля атакі на беларускі аўтобус у Бранскай вобласці МЗС нашай краіны патрабуе міжнароднай рэакцыі і тлумачэнняў ад Украіны. Пры гэтым дагэтуль незразумела, чаму ўлады Беларусі не папярэджвалі грамадзянаў пра рызыкі паездак, арганізаваных праз рэгіёны, якія беспасярэдна мяжуюць з зонаю баявых дзеянняў. Палітычная спрэчка вакол трагедыі працягвае набіраць абароты. Беларускі бок настойвае на версіі пра украінскі дрон і ўжо даручыў данесці сваю пазіцыю да міжнародных арганізацыяў. У Кіеве ж сваю датычнасць адмаўляюць і заяўляюць пра гатоўнасць удзельнічаць у расследаванні. На гэтым фоне СБУ апублікавала дакумент, які паводле украінскага боку ставяць пад сумнеў сам факт прысутнасці украінскіх беспілотнікаў у ваколіцах інцыдэнту. А Лукашенко, у адрозненне ад заяваў МЗС, заклікае не спяшацца з высновамі і гаворыць пра неабходнасць высветліць праўду. Пра што сапраўды ідзе гаворка? Пра ўдар украінскага дрона, магчымую правакацыю або чарговы прыклад таго, як вайна ўсё бліжэй падыходзіць да межаў Беларусі. Абмяркуем гэта з палітычным аналітыкам Ігорам Ташкевічам. Вечар добры вам, спадару Ігар. Добрый вечер. МЗС патрабуе міжнароднага асуджэння Украіны за гэты нібыта інцыдэнт, а Лукашенко кажа, што трэба дачакацца праўды і не спяшацца з высновамі. Чаму мы бачым такую розніцу ў танальнасці з Менску? Гэта для розных аўдыторыяў, ці розныя задачы, ці проста левая рука не ведае, што робіць правая ў гэты крызісны час? Беларускія ўлады станам на сёння на расцяжкі, дэ-факта. Таму што гэтая трагедыя, яна шмат у чым робіць вельмі складанай магчымае развіццё альбо магчымае з'яўленне нейкіх практычных кансультацый між Менскам і Кіевам, без якіх і пытанне поствайны да канца не вырашаецца, пазіцыянаванне Беларусі, і пытанне у тым ліку некага балансавання альбо атрымання альтэрнатыўных магчымасцяў, альтэрнатыўных, маю на ўвазе эканамічна залежыць ад Расіі, магчымасцяў і па экспарту, і проста па эканамічнай супрацы. Не кажучы ўжо пра частковую палітычную изоляцию, на ўвазе ад краін Еўрапейскага Саюза. Таму для афіцыйнага Менска гэта украй невыгадны інцыдэнт, для Кіева таксама. З тых жа самых рэзонаў, таму што рана ці позна, але пэўная камунікацыя мусіць адбыцца. Менавіта таму, скажем так, і Лубенец адразу звязаўся з Рэспублікай Беларусь. Лубенец гэта амбудсмен. Так, амбудсмен, толькі для аўдыторыі скажу, гэта украінскі амбудсмен. Гэта паўнаважны Верховнай Рады па правах чалавека. Менавіта таму, скажем так, украінскія, у тым ліку афіцыйныя асобы з боку сілавых структураў, таксама зрабілі свае заявы.
Што гэта само было? Ну, вот зараз, напрыклад, ёсць на кадрах момант удару. Но я вельмі настойліва рэкамендую аўдыторыі канала паглядзець на характар пашкоджанняў ад украінскіх удараў. Калі мы гаворым пра адлегласць 70 і болей кіламетраў, гэта звычайна дроны Middle Strike. Гэта азначае, што гэта беспілотны летательны апарат з нагрузкай прыблізна ад кілаграма і болей в трацілавым эквіваленце выбуховага рэчыва. Прашу прабачэння, кілаграм, калі на цывільны аўтобус, вы разумееце, што в такім выпадку пашкоджанні на парадак большыя будуць. Паглядзіце, што адбываецца на трасе, якая вядзе ў Крым сухапутнай. Калі казаць пра далекабойны, тым болей. І Middle Strike і далекабойныя, яны фактычна фіксуюцца сістэмай супрацьпаветранай абароны Расійскай Федэрацыі. Не збіваюцца, але фіксуюцца. І калі глядзець па, скажем так, прынамсі расійскіх маніторных каналах, я не буду зараз каментаваць дакументы або украінскага боку. Але мы скажам аўдыторыі, што украінскі бок прадставіў і, па-першае, сваю пазіцыю, што ў гэты час не было там украінскіх дронаў, плюс украінскі бок таксама прадставіў нібыта выкрадзены дакумент расійскі, расійскага Мінабароны, там, дзе таксама Мінабароны расійская кажа, што ў гэты перыяд, у гэтым раёне не было дронавай актыўнасці. Першае, менавіта расійскія маніторынгавыя паблікі, калі мы гаворым пра Middle Strike і Deep Strike, яны ў гэты час не фіксавалі паветранай трывогі над Бряншчынай. І гэта азначае, што, прынамсі, Расія не бачыла такога тыпа дронаў. Для украінскага боку, з гледзяча Middle Strike, траса на тэрыторыі Брянскай вобласці, яна не ёсць крытычная, таму што удары пачынаюцца ад Белгарада і далей на поўдзень, станам на сёння. Гэта не азначае, што гэта траса далей не будзе пад ударам. Будзе. Таму, прынамсі, выкарыстанне такого дрона вельмі дзіўна, і плюс ад такога дрона нават з кілаграмам выбухоўкі, тое, што паказвае сітуацыя па поўдні Украіны, па так званым сухапутным каридору, застаюцца рэшткі, калі гэта беспілотнік самалётнага тыпу. Каб проста разнесла, выбухоўкі мусяць быць значна болей. Варыянт другі, што ляцеў нейкі беспілотнік, і, па-першае, для FPV-дронаў гэта занадта далёка. Тэарэтычна можна вельмі моцна зменшыць карысную нагрузку, каб ён залецеў там на 45-50 кіламетраў. Але гэта ўсё адно не мэтазгодна. Ёсць яшчэ варыянт, калі гэта дроны, скажем так, малай сілы, гэта калі FPV-шкі невялічкія скідваюцца з дрона маткі. Так званая баба-яга. Гэта альбо баба-яга, альбо той же самый Firepoint, які-нибудь ляціць, он просто скидывае некалькі FPV-шак, якія приземляюцца на зямлю, радыёканал ёсць, і яны просто фактычна, покуль беспілотнік матка на версі, яны фактычна ў рэжыме чакання. Тады так тэарэтычна гэта маламагутна. Але пытанне зноў-такі, гэта мусіць быць беспілотнік, які вісіць дзесьці ў небе раз. Другое, гэта, калі гэта маламагутны заряд, то ў такім выпадку рэшткі самога апарата яны ёсць. Таму вельмі дзіўным выглядае сам факт і характар пашкоджання, яшчэ раз, знаходзячись тут, я крышку бачу вынікі пашкоджання і як з украінскіх маніторных каналаў, так і з расійскіх. Калі б гэта рэальна баявыя дроны, яны былі б на парадак больш. А ці гэта разумее Лукашенко, калі вось ён кажа, што давайце не спяшацца, разбярэмся ў сітуацыі і супраць нас, магчыма, рыхтуюць правакацыю, каб уцягнуць вайну, калі ён так кажа, каго ён мае на ўвазе? Давайце так, калі правакацыя, то, у прынцыпе, стварэнне сітуацыі, якая пагаршае магчымасць адносін альбо магчымасць кантакту на украінскім полі, я думаю, вы разумееце, гэта на карысць Расійскай Федэрацыі. Папярэднія заявы Лукашэнкі міратворчыя, дзе ён там у тым ліку абяцаў калі-небудзь расказаць, што адбываецца, гэта таксама таму сведчанне. Для Расіі выгадна якраз такі як мага большая канфліктнасць афіцыйнага Мінску. Гэта з пункту гледжання Расійскай Федэрацыі, наколькі гэта выгадна. З пункту гледжання стварэння умоўна кажа, такога выпадку, таксама, чаму б не. І тут вельмі цікава пазіцыя беларускага МЗС. Таму што я хочу нагадаць, што 24 лютага 22 года беларускі МЗС адразу выступіў з заявай, што мы просім устрымацца ад паездак в Украіну, таму, што там, маўляў, ёсць небяспека. Гэта нармальная практыка для любога міністэрства замежных спраў, што
папереджаць сваіх грамадзян, што не варта ехаць у зону канфлікта, у зону вайны, у зону баявых дзеянняў, таму што гэта гульня са смерцю. У выпадку з Расійскай Федэрацыі, нават калі па Расіі пачало прылетаць, беларускія афіцыйныя асобы вельмі доўга ад гэтага ўстрымліваліся. Нарэшце учора МЗС набраўся смеласці і выдаў сваю заяву, гэта яшчэ да сённяшніх, дзе два апошніх абзацы, перадапошні быў наконт патрэбы, скажем так, выконваць правілы перавозкі і арганізацыі групавых паездак, і апошні гэта ўстрымацца ад візітаў у зону канфлікту і зону баявых дзеянняў. Краіну не называлі. Тому што сказаць, што па Расіі прилетае, шановны беларусы, не едьце, калі ласка, ў Расію, а як же так звана саюзнае государство? І вот зараз менавіта тут на расцяжцы, тому што, яшчэ раз, учорашняя заява, яна была адэкватнай, і гэта тое, што МЗС мусіла зрабіць яшчэ, пару год таму. Вось, але і зараз зноў-такі такая ж сама расцяжка афіцыйна Менску. З аднаго боку, ні Киев, ні Менск не хочуць паглыбляць канфлікт між сабою. З другого боку, калі гэта ці расійскі след, ці расійскі фактар, нейкім чынам папярэдзіць грамадзянаў патрэбна, але рабіць гэта рэзка, рабіць гэта ў фармаце нерэкамендаваных візітаў у Расію, гэта азначае раз'юшаць Пуціна. І вот такая вот расцяжка, што страшна з усіх бакоў. Таму і абсалютна розныя заявы. І мы бачым цану такой палітыкі, вось этой замоўчвання, так, перад уласнымі грамадзянамі, рызыкі іх бяспекі. Цана гэтай палітыкі – гэта, як мінімум, смерць жанчыны, так, двое дзетак. Давайте так, што гэта, прашу прабачэння, што перебіваю, на жаль, гэта мусіла адбыцца. Таму што для Расіі вельмі выгадна зацягваць цывільных, асабліва беларусаў, у зоны рызыку. Давайте поглядим на дзейнасць, умоўна кажучы, там розных паломніцкіх цэнтраў. Поехали по святым местам Крыма. Прошу прабачэння, в Крым прилетае. Гэта рулетка со смерцю. Якія святыя места? Артек, Ігор, спадар Ігор, поездка в Артек, поездка в Геленджик. І даруйце, калі ласка, і калі гэтыя людзі, а у нас арганізацыі не такія багатыя, калі яны едуць па трасе на поўдзень уздоўж украінскай мяжы, якая сёння з'яўляецца фактычна асноўна ракадная дарога для перакідання вайсковай тэхнікі, тут не трэба, каб пацэлілі менавіта па гэтым аўтобусе нечым яшчэ. Едзе побач вайсковая машына, допустим, з боекамплектам, в яе влетае дрон, пачынаецца дэтанацыя. Я не хочу, скажем так, быць кепскім прарокам, але калі такое здараецца, то ў радыусе метру 50 тых, хто знаходзіцца, у іх вельмі вялікія шансы стаць трупамі. І калі беларускія дзяржаўныя арганізацыі вот так вот запрашаюць, або калі беларускае турыстычнае агентства кажа, давайте мы вам турчик продадим в Ялту, в Туапсе, в Новороссийск, прошу прабачэння, окей, для вас гэта магчыма грошы, для вас гэта магчыма просто таму, што так сказалі. Але вы прадаеце тур для чалавека, яшчэ раз, на гульню са смерцю, на рулетку са смерцю. Спадар Ігор, абсолютно эмоцыі мы пра гэта ці не штодня паведамлялі, таксама пра гэтыя рызыкі, таму эмоцыі тут ёсць у нас таксама датычна гэтай гісторыі, чаму так здарылася. Апошняе пытанне вельмі корасненька, бо я не пагажуся з вами, што на расцяжкі ён цяпер стаў, ён стаў на расцяжкі фактычна падчас гэтага інтэрв'ю, па выніках гэтага інтэрв'ю для РБ, там ён ужо засведчыў гэтую расцяжку, што ён уже там умеренную пазіцыю па Ўкраіне і гэтак далей, давайте выхадзіць з этой вайны, завяршаць і гэтак далей. І вы ж перад гэтым папярэджвалі, што нейкія правакацыі будуць, што не будзе ўступлення Беларусі ў вайны, але правакацыі дзеля гэтага будуць. Якіх цяпер чакаць правакацыяў, тому што мы бачым, што Александр Лукашенко гэтым інтэрв'ю і зменай сваім стаўленнем палітыкі, не ведам, як гэта лепш акрэсліць, сваёй ранейшай, ён цяпер ва ўразлівым стане фактычна знаходзіцца, і, натуральна, розныя бакі гэта будуць выкарыстоўваць. Давайте так, гэта ягонае інтэрв'ю, то, што адбывалася раней, больш такая міратворчая рыторыка, гэта была спроба знайсці шляхі, не то што паразумення, а шляхі ўвахода в камунікацыю з суседзямі. Так гэта змянялася. І я казаў, што правакацыі будуць, гэта 10 красавік, пачатак траўня, калі актыўна ў украінскай прэсе, там ліку абмяркоўвалі пытанне магчымага ўварвання з боку Беларусі. І найбольш лагічным для Расійскай Федэрацыі, каб Лукашэнку зрабіць не рукапаціскаем, каб для ягонага атачэння зрабіць малаверагодным камунікацыю з суседзямі, гэта фактычна правакацыю, там ліку пад чужым сцягам.
у дадзеным выпадку я памыляўся, таму што я лічу, што гэта ўсё ж такі магчыма на мяжы. Але на мяжы нават на ваду дуюць, што украінцы, што беларусы, каб не было, скажем так, падобных інцыдэнтаў. Але от зараз адбылася трагедыя з удзелам дзяцей. І, на жаль, афіцыйны Менск хутчэй паспрабуе адносна мякка пры агрэсіўнай рыторыцы, якая падабаецца Маскве, але ў рэальнасці адносна мякка выйсці з гэтай сітуацыі. Але, на жаль, калі гэта атрымаецца, альбо калі будзе бачны такі шлях, верагоднасць наступных правакацый, яна ўзрастае шматкроць. І у дадзеным выпадку, яшчэ раз, калі людзі ёсць непадалёк альбо ў зоне баявых дзеянняў, а зараз зона баявых дзеянняў, давайте паглядзім учорашнюю ранішнюю налёт на Маскву, даруйце, калі ласка, гэта 600-700 кілометраў у радыусе ад украінскай мяжы. І калі ёсць дастатковая колькасць беларусаў, дастатковая колькасць уразлівых катэгорый, гэта дзеці, гэта людзі з нейкімі хваробамі і так далей, якія знаходзяцца на гэтай тэрыторыі, адзінае, што могу сказаць, дай Бог, каб з імі нічога не здарылася. Так, дзякуй вялікі. Спадару Ігар Тышкевіч, палітычны аналітык, уключыўся да нас в эфір, і мы абмяркоўвалі рэха гэтай трагедыі ў Вранскай вобласці з аўтобусам з беларускімі дзеткамі. Ну, цяпер трошкі змяняем геаграфію. Ці рыхтуецца НАТО да вялікай вайны ў Еўропе? У Брусэлі сёння сабраліся міністры абароны краін Альянсу. Галоўная інтрыга сустрэчы – канцэпцыя НАТО 3.0, якую прадстаўляе кіраўнік Пентагону Піт Хэксет. Пасля 4 гадоў вайны ва Ўкраіне Захад усё менш гаворыць пра стрымліванне і ўсё больш пра падрыхтоўку да магчымай доўгай канфрантацыі з Расіяй. Якое месца ў гэтых планах адводзіць Украіне і што гэта азначае для Беларусі, падрабязней у матэрыяле нашага корэспандэнта Алеся Селіча. Сустрэча міністраў абароны НАТО ў Брусэлі праходзіць у час, калі вайна ва ўкраіне ўсцяж застаецца галоўным выклікам для еўраатлантычнай бяспекі. Сённяшнія ўдары украінскіх беспілотнікаў па аб'ектах у Маскве і Маскоўскай вобласці зноў прадэманстравалі, што баявыя дзеянні працягваюць уплываць не толькі на сітуацыю на фронце, але і на палітычныя дыскусіі ўнутры альянсу. Асаблівую ўвагу удзельнікаў сустрэчы прыцягнуў прыезд міністра абароны США Піта Гэксета. Раней адміністрацыя Дональда Трампа нярэдка накіроўвала на падобныя сустрэчы сваіх намеснікаў. Цяпер жа кіраўнік Пентагону пастанавіў асабіста прэзентаваць новае бачанне будучыні НАТО. Вось што ён адзначыў сёння, звяртаючыся да Марка Рута. Генеральны сакратар зрабіў выдатную працу, задаючы кірунак руху, працуючы разам з намі, разам з прэзідэнтам Трампам і саюзнікамі з альянсу, каб прывесці НАТО да мадэлі НАТО 3.0. НАТО 3.0 – гэта разуменне таго, што пасля заканчэння халоднай вайны альянс павінен вярнуцца да ролі сапраўднага вайсковага саюзу, які мае рэальныя магчымасці для стрымлівання пагрозаў у Еўропе. Пры гэтым еўрапейскія краіны павінны ўзяць на сябе асноўную адказнасць за ўласную абарону. Вы ўжо праяўляеце лідарства ў гэтым кірунку. Іншыя дзяржавы таксама пачынаюць рабіць больш. Фактычна гаворка ідзе пра новую версію альянсу. Калі карыстацца аналогіяй, прапанаванай самім Пітам Гэксетам, то НАТО часоў халоднай вайны можна было б умоўна назваць НАТО 1.0. Арганізацыя, створаная для стрымлівання Савецкага Саюзу. Пасля распаду СССР альянс усё больш засяроджваўся на міратворчых аперацыях, барацьбе з тэрарызмам і місіях далёка за межамі Еўропы. Цяпер жа НАТО 3.0 азначае вяртанне да галоўнай задачы абароны еўрапейскага кантыненту ад ваеннай пагрозы. Пры гэтым галоўную пагрозай у Брусэлі адкрыта называюць Расею. Менавіта таму ад саюзнікаў патрабуюць большых інвестыцыяў у войска, зброю і ўласныя абарончыя магчымасці. Яшчэ адзін сігнал прагучаў з боку амерыканскай адміністрацыі ў сувязі з пераглядам вайсковай прысутнасці США ў Еўропе. Канчатковых пастановаў пакуль няма, аднак само правяранне сведчыць пра імкненне Вашынгтону пераразмеркаваць адказнасць у межах альянсу. Сам жа генеральны сакратар НАТО прызнае, еўрапейскія краіны ўжо рыхтуюцца да новых выклікаў, паступова ўзмацняюць свае магчымасці і не выключаюць самых горшых сцэнароў. Калі пачнецца вайна і, дапусцім, узнікне сітуацыя, пры якой будзе задзейнічаны 5-й артыкул паўночна-атлантычнай дамовы, тады ўсе саюзнікі, улучана са злучанымі штатамі, выкарыстаюць максімум сваіх магчымасцяў, каб мы маглі весці гэтую вайну. Таму ў рамках планавання мы павінны ўлічваць той факт, што злучаныя штаты змяншаюць свой унёсак. Ён застаецца значным, але крыху меншым, чым быў раней. Мы бачым, што еўрапейцы цяпер кампенсуюць гэты недахоп. Частка гэтай працы ўжо зробленая, частка яшчэ працягваецца.
Пры гэтым падтрыманне Украіны не адыходзіць на другі план. Паводле ацэнак заходніх вайсковых аналітыкаў, менавіта вынікі вайны ва ўкраіне сёння вызначаюць тое, як будзе выглядаць сістэма бяспекі Еўропы ў наступныя дзесяцігоддзі. У Брусэлі падкрэсліваюць, дыскусіі пра размеркаванне адказнасці паміж Еўропай і Злучанымі Штатамі не азначаюць адмовы ад дапамогі Кіеву. Наадварот, апошнія падзеі паказваюць, што заходнія краіны працягваюць разглядаць Украіну як ключавы элемент сістэмы бяспекі ў Еўропе. Паводле палітолага Александра Філіпенкі, дзеянні украінскай арміі і пазіцыі Расіі толькі умацоўваюць рашучасць альянсу. Мы видим, что произошло в Москве, мы видим результат действий украинской армии, успешные действия украинской армии в Москве. И теперь уже говорить о том, что все идет по плану, совершенно невозможно. И НАТО действует так, как действовал раньше. Если Путин не меняет свои позиции, то и НАТО не меняет свои позиции. НАТО продолжает поддерживать Украину. И вот это самое главное. Сейчас эта цепочка G7, встреча Зеленского с Дональдом Трампом, встреча с Зеленским здесь, в Брюсселе, приезд Пита Хексета, министра обороны, министра войны. Лично он не отправляет кого-то из своих замов, как это бывало раньше. Напярэдадні чарговага саміту НАТО, які пройдзе ў ліпені ў Турцыі, краіны альянсу сёння абмяркоўваюць не толькі падтрыманне Украіны, але і маштабнае нарошчванне ўласных вайсковых магчымасцяў. Менавіта гэта і закладзена ў канцэпцыю НАТО 3.0. Больш баяздольны альянс, у якім Еўропа бярэ на сябе большую частку адказнасці за сваю бяспеку, захоўваючы пры гэтым стратэгічнае партнёрства са Злучанымі Штатамі. Падсумую, сённяшняя сустрэча ў Брусэлі паказала, размова ідзе ўжо не пра тое, ці трэба НАТО змяняцца, а пра тое, наколькі хутка гэтыя змены будуць рэалізаваныя. Алексей Белсат, штаб-кватэра НАТО, Брусэль. Дзякую, Лесю, за гэты грунтоўны рэпартаж. А цяпер пераходзім да нашай сталай рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем разам з рэдакцыяй БГ-медыя. Пачынаем ад поўдня Беларусі. У Сакавіку гомелец, які працуе індывідуальным прадпрымальнікам, нечакана даведаўся, што яго ўнеслі ў базу так званых дармаедаў. Не новая гісторыя, не? У выніку мужчына некалькі месяцаў плаціў за камунальныя паслугі паводле павышаных тарыфаў. Цяпер ён атрымаў афіцыйны адказ ад чыноўнікаў і высветліў, чаму чалавека, які плаціць падаткі і вядзе бізнес, прызналі незанятым у эканоміцы. Сваю гісторыю ён распавёў у тык-току. Так как в одном квартале у меня была нулевая не выручка, а нулевой доход, то есть получилось, что у меня расходов было столько же, сколько и доходов. Ну так получается иногда, знаете. Там заплатишь аренду, заплатишь зарплату работнику, когда был работник, заплатишь там еще что-то, отопление, какие-то купишь материалы и так далее. И у тебя выходит к концу ноль. Ну так бывает, слушайте, и зимой бывают месяца застойные и так далее. И из-за этого меня, написали, признали тунеядцем, потому что, вышел нулевой налог. То есть, получается, к тому, что я нифига не заработал, а меня еще поощрили вот таким бонусом в виде повышенной коммуналки. Што ж, праблемы з водазабеспячэннем апошнімі месяцамі становіцца адной з самых абмеркаваных камунальных тэмаў у Беларусі. На якасць вады скардзяцца жыхары Пінску і іншых гарадоў, а ў Баранавічах людзі стаміліся не ад кепскай якасці, а ад пастаянных адключэнняў. Не прайшло і месяца пасля папярэдняга рамонту, як гараджанам ізноў паведамілі пра новыя перабоі з гарачай вадой. У Баранавічах стартуе чарговы этап рамонту цеплатрасаў. Камунальнікі тлумачаць, гэта неабходна для надзейнай працы сістэмы ў ацяпляльны сезон. Аднак жыхары гораду ўсё часцей задаюцца пытаннем, чаму рамонт даводзіцца рабіць некалькі разоў цягам аднаго месяца. У сацыяльных сетках людзі скардзяцца на блытаніну з графікамі і адсутнасць своечасовага інфармавання. Некаторыя вуліцы засталіся без гарачай вады яшчэ да афіцыйнага паведамлення пра адключэнне. Асаблівае раздражненне выклікае тое, што яшчэ нядаўна мясцовыя ўлады паведамілі пра паспяхова завершаныя работы і датэрміновае аднаўленне водазабеспячэння. Але ўжо праз некалькі тыдняў гісторыя паўтарылася. Так, да тэмы вайны таксама, да тэмы вайны
вайны за ваду у Беларусі мы таксама будзем абавязкова звяртацца і паглыбляцца так у яе. Зрэшты, это ўжо рабілі так, ну і сезон маразоў, калі быў, ужо тады сістэма камунальная Беларусі давала ясныя сігналы, што без крэдытаў і вонкавай фінансавай падтрымкі, як гэта было раней да 2020 году з боку міжнародных структураў, якія інвеставалі ў замену гэтых трубаў, будзе цяжка даць рады. Што ж? На завершэнне вернемся да адной з нашых галоўных тэмаў дня. Гэта новыя акалічнасці ў справе знікнення Анатоля Котава. Пыталіся мы у вас, што вы думаеце? 64% выказаліся пра тое, што Котаў можа быць у зняволенні ў Беларусі. 24 выказаліся пра зняволенне ў Расіі і 11 пра тое, што Котаў можа быць на волі. То бок версію ў шпіёна, якога вярнулі ў Беларусь, ніхто не верыць. Ёсць яшчэ больш трагічная версія, якую мы гэты варыянт тут не пазначылі. Не пазначылі гэты варыянт, пакуль што. Не варта яго, не прыйдзецца яго ўлічваць. Так, на гэтым ставім кропку ў нашым эфіры. Дзякуем гаспадарству за вашу увагу, лайкі і каментары. З вами былі Залей Залеўскі і Юлія Лабанова. До сустрэчаў. Пакуль.